госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя радыёслухачы Радыё Марыя. Вось у нас ужо амаль што традыцыйная такая падрубрыка ў гасцях у студыі. Хрысціянскія паэты. Сённяшняй госцю нашага эфіру з'яўляецца Тацяна Магдалена Пахоўская. Не толькі паэтка хрысціянская, але яшчэ і псіхолог і псіхатэрапеўт, якая таксама, так я ўжо пачытала яе Фэйсбук, характарызуе сябе так: я выбрала быць непапулярным хрысціянскім псіхолагам. Вітаю вас, Тацяна. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечныя. Вітаю вас, вітаю радыёслухачоў. І так сябе пазіцыяную і так выбрала. І не проста гэта быў выбар насамрэч, таму што сапраўды намагаешся развівацца ў сваёй прафесіі, развіваць і сваю нейкую сутнасць, і разумееш, што хрысціянаў увогуле не так і шмат, сапраўдных хрысціянаў. І сутыкаешся з людзьмі, которые крытыкуюць за веру, крытыкуюць за пазіцыю. І калі гэта пісаць адкрыта ў рэкламных мэтах, таму што зразумела, што Фэйсбук, Інстаграм гэта не толькі пра падзяліцца сваім жыццём, але і расказаць пра сябе і распавесці, калі да цябе можна звяртацца як да спецыяліста. І так разумееш рызыку, што частка людзей можа з-за беларускай мовы, з-за хрысціянскіх поглядаў проста не прыйсці, не звярнуцца, адпісацца і гэтак далей. То бок гэта не рэкламны ход такі, гэта наадварот, вось такі шлагбаум, да, як быццам бы, чтоб ведалі, што... А проста мне цікава, якая розніца тады? Чаму так трэба раздзяляць хрысціянскіх псіхолагаў і нехрысціянскіх? Таму што ўвогуле у псіхолагаў і у псіхатэрапеўтаў ёсць свае прынцыпы. Адзін з гэтых прынцыпаў гэта нейтральнасць рэлігійная, палітычная. Ты як бы мусіш дапамагаць любому чалавеку, які да цябе звернецца, не гледзячы на погляды чалавека. А калі ты вось так наўпрост заяўляеш, што ты хрысціянскі псіхолог, то людзі адразу так думаюць: так, я не хрысціянін, стоп, мне не сюды. Или мне будуць штосьці навязваць, ці мяне будуць асуджаць. Таму гэта раздзяленне ўмоўнае ёсць. Я заўжды, канешне, распавядаю, што я магу працаваць з любымі людзьмі, абсалютна з любымі, і да мяне прыходзяць не толькі хрысціяне, але ўсё ж вырашыла так адкрыта пазіцыянаваць сябе менавіта з гэтага боку, таму што асноўная частка маіх кліентаў гэта людзі, якія прыходзяць да мяне менавіта таму, што я хрысціянскі псіхолог. Ці ёсць страх, што цябе не зразумеюць іншыя людзі, ці, напрыклад, яны ўжо сутыкаліся якімі-небудзь такімі парадамі, якія былі абсалютна супрацьлеглыя іх поглядам, і таму укалолись уже, можа быць, не надта прафесійных псіхолагаў. А вось як паэтка вы таксама сябе так характарызуеце, як хрысціянская паэтка, ці не? Таму што вось у нас папярэднія госці, яны такі асцярожна з гэтым былі, казалі, што паэзія гэта, ось яна ўся такая, ведаеце, духоўная, нельга так вось выдзяляць, вось як у вас гэтым цікава? Не пазіцыяную. У мяне быў перыяд, калі я пісала ў асноўным толькі вершы пра Бога, пра нейкія духоўныя рэчы, але гэта было даўно. Гэта не азначае, што зараз у мяне такіх твораў няма, ёсць. Проста зараз для мяне гэта гэта проста моя сутнасць, і таму ў любым вершы пра каханне ці філасофскі, ці яшчэ пра штосьці, ўсё адно ёсць пра Бога. Гэта як мець две рукі, ты ж уже не пішаш пра тое, што ў мяне ёсць рука. Тут настолькі натуральным стала, што не пазіцыяную. Вось, напэўна, так. А свой першы верш памятаеце? На памяць не, я на памяць амаль нічога са свайго не памятаю. Я памятаю, як я яго напісала. Мне было год 10 ці 11, ось я дакладна не скажу. Гэты верш быў прысвечаны перадачы «Голас душы». Яе тады якраз на радыё, на беларускім радыё закрылі. І я так расстроілась гэтаму, таму што
Заўжды, калі ездзілі ў вёску, у вёсцы касцёла няма, ёсць там за 10 кіламетраў ад вёскі, часам мяне туды бабуля, дзядуля вазілі, а часам не. І вось калі не вазілі, то абавязкова гэта імша была ў нядзелю парада. І тут яе закрываюць, і для мяне гэта было так неяк балюча, напэўна. Хоць я дзіцёнак была, я вось напісала свой першы верш, ён так і называўся «Голас душы», там штосьці пра тое, што нядзеля апусцела, і штосьці стала ўсё не так, і мама плача. Ну, такі дзіцячы вершык, але вось на такую тэму. Нічога сабе, першы верш ваш быў дакладна рэлігійны. Так што, можна сказаць, пачала я дакладна як хрысціянскі паэтка. Так. А як увогуле успрымалася ў сям'і гэта, вось, што дзіцё піша вершы? Гэта неяк так казалі, о, малайчынка, так ці не? Мне складана ўзгадаць. Мне падаецца, дзіцячыя вершы, безумоўна, маме я там чытала, і мама неяк радавалась. А пасля падлеткавы я іх хутчэй хавала, таму што там была моя там закаханасць, нейкі такі унутраны свет, который бурлеў, і я разумела, што мяне ніхто дакладна ў гэтым свеце не зразумее, таму я неяк гэта хавала. А цяпер проста ўсе ведаюць, што ты творчы чалавек, і ўсё на гэтым. Я там прыношу часам, дару сваім родным часопісы, якіх друкуюся, яны так, о, клас, ты зноў там дзесьці надрукавалась, і ўсё на гэтым. Так яны таксама прывыклі, да. Але вось вы нам прынеслі часопісы са сваімі вершамі, так? Можа быць, па-перша, можна паказаць іх, колькі іх шмат. Я іх прынесла тут 4. Гэта верасень, гэта часопісы, якіх я часцей за ўсё друкуюсь, і іх больш, па-моему, 6 нумароў было. Да. Друкуюсь у іх часцей за ўсё. Яшчэ ў маладосці вось Аксана Ячкевіч мяне запрашала, вельмі удзячна, таксама там надрукавалась, у газетках бывала, але ў асноўным гэта верасень, спадар Эдуард Акулін запрашае, друкуе, для мяне гэта гонар. Можа, што-нибудь зачытайце ўжо? Што-нибудь можна. Я, напэўна, зачытаю верш «Багоўка» называецца. Я на мяне ўвогуле нарадзіўся, калі я ў вёсцы ляжала на ложку сваёй бабулі, глядзела на вакно, я ляжала знізу, вакно як бы пад вуглом зверху, і ў мяне было толькі такі выгляд з вакна на неба, і па шкле поўзала багоўка. Мне нарадзіўся верш. Багоўка паўзе па небе. Цікава, што ёй там трэба? Можа, хлеба? А можа, і неба? Яна ж багоўка ўсё ж. Багоўка дзівачка, усе дзівакі, хто з Богам на ты. А багоўка тым часам па хмарках, ды шпарка. Як добра, што ёсць ложак у хаце, вакно ды шкло. Праз яго і багоўку можна глядзець на неба. Неяк так. Дзякуй. Ведаеце, калі там аналізуюць паэтаў, так, то выдзяляюць нейкія лейтматывы творчасці, нейкія тэмы, которые асабліва іх цікавілі. Вось вы такую самааналіз можаце правесці? У вашай творчасці што вас найбольш заўсёды цікавіць? Пейзажная лірыка, напрыклад, ці яшчэ што-нибудь? Мне будзе складана адказаць на гэта пытанне, таму што я настолькі ў творчасці мяняюсь, як толькі ў мяне змяняецца мой нейкі ўнутраны перыяд, нейкі стан, вершы могуць змяняцца абсалютна, вось прям крытычна. У мяне ёсць белыя вершы, там, дзе зусім няма ніякай рыфмы, но для мяне там ёсць рытм і ёсць там сэнс. У мяне ёсць вершы такія абсалютна стандартныя, ўсё як бы там ўсё роўненька, так ідзе ўсё прям ладненька. Я б не сказала, што я іх асабліва люблю. Мне такі па складанню ўвесь час хочацца чытаць і пісаць. Таму вось не ведаю. А чаго гэта залежыць? Што такія розныя вершы? Ад стану. Вось у мяне ад стану залежыць усё. У мяне ад гэтага стану залежыць тое, што я на сябе апранаю, тое, што я раблю з валасамі. У мяне доўгія валасы, я магу іх там закруціць, і падаецца, што у мяне зусім караценькая стрыжка, магу там рамантычна распусціць сукенку, я ўжо там зусім іншы вобраз. Мне падаецца, што у мяне некалькі частак такіх маіх яркіх, і мне то перыядычна хочацца ў адной з іх пабыць, то ў другой, ад гэтага залежыць безумоўная творчасць. Зараз у мяне нейкія больш хвалявыя
хуліганскі перыяд. Я пішу штосьці такое не вельмі сур'ёзнае, з нечаканай якой-нибудь канцоўкай, што-нибудь такое. Ну, я уже прям сразу захотела вершы з хуліганскага перыяду. З хуліганскага перыяду. Ну, зараз я пагляджу, ці ёсць яны ў мяне вось менавіта тут з сабой. Мне падаецца, адзін мусіць быць. Пакуль Тацяна шукае, я нагадаю нашым радыёслухачам, што гэта прамыя эфіры, нам можна тэлефанаваць і пытацца, задаваць пытанні да Тацяны. Я ўсе агучу, вось у меня ёсць навушнікі, мне туды все наш гукарэжысёр перадаць. І нумары там павінны быць і на відэатрансляцыі. Таксама нагадаю, хто слухае нас. 8044 513 73 97. І каму можа быць МТС патрэбіцца 8033 673 09 73. Тэлефануйце, буду все пытацца. Ну што? Да, я якраз знайшла. Верш называецца «Асацыяцыя». У ім зусім няма сэнсу, просто нейкія вобразы, которые у меня склаліся ў вершык. Істота палахлівая, але мілая, у ваду схавалася мыльную. Вада разлавалася, кроплямі сталася. За кропляй прасачы выпадзе дождж уначы. Уночы зоры, як зоры ў моры. Марскую капусту ем толькі ў прыкуску. Прыкусіў язык, як змоўчыць не звык. Нязвыклыя месцы ў кнігах месцяцца. У кнігах жывуць сумнівныя, істоты мілыя ды палахлівыя. То бок як такая гульня, да? Да, Слово просто словы чапляюцца адно за адно і все на гэтым. Ну, вось бывае такі стан, такое пішацца. Ну, а ўвогуле я не магу сказаць, што я вершы пішу. Вось мне больш, напэўна, пасуе слова пішацца, таму што яны проста прыходзяць і ўсё. І самыя лепшыя мае вершы, на маю суб'ектыўную нейкую ацэнку, гэта тыя, якія вось прыйшлі, запісаліся, я пасля перачытала там на раніцу, такая, ой, это я напісала, клас. А тое, што мне ёсць нейкая тэма, і мне прям хочацца так выразіць гэта, то звычайна яно такое карявенькае, я там прям сижу, мучаюсь, там тут рытм не тое, тут рыфма не пасуе, тут нешта банальнае выходзіць, і я менш такія вершы люблю. Часам іх там адшліфоўваеш, канешне, але часам прям так куды-небудзь устроп. Але мукі творчасці у вас ёсць, я так зразумела, так? І што гэта такое? Мне заўсёды было цікава, што гэта? Чаму так мучаюцца нашы творчыя людзі, што выдзелена, да, нават слоўна так, мукі творчасці. Што гэта такое? У мяне гэта больш падобна на стан, калі табе што-небудзь свярбіць, а ты не можаш да гэтага дабрацца і не можаш там нармальна сабе пачухаць. І ты займаешся рознымі справамі, на працы працуеш, ці яшчэ што-небудзь, а ў галаве у цябе там круціцца радок, які ты не можаш скончыць. І у мяне такі стан, я магу там злавацца, таму што я ўжо стамляюсь, просто фізічна стамляюсь ад адной і той ж думкі. Магу там неяк на сябе там пасварыцца, на што ты ўжо не можаш там радок скончыць. І вось гэта сапраўды мучыцельна, але затое, калі з'яўляецца вось гэта прям такая палёгка, і у мяне адчуванне, што я пасля напісаным вершам просто магу пажыць некаторы час. Я там хожу 2-3 дні, я яго перачытваю, я там как-то да яго адкрыю, пачытаю, схожу там што-нибудь параблю, зноў прыйду, і шмат радасці ад гэтага з'яўляецца. Вось сапраўды, што ты штосьці стварыў. І прычым тут не важна, хтосьці гэта чуў, не чуў, там ёсць нейкая адзнака ці няма адзнакі, вось проста ў гэтым стане пабыць, для мяне сапраўды гэта такі дар. А вось свярбіць, это што? Это такія ўражанні, которые трэба асэнсаваць, і гэта вот, з чаго нараджаюцца вашы вершы? Ад перапаўнення. Часам перапаўняе нейкай болем, а часам наадварот, чымсьці вось захапленнем нейкім ці радасцю нейкай. Гэта калі пра эмоцыі, але бывае зусім не так. Бывае, што ты пачуеш трапны выраз ці трапнае слова, і ты вось всё, гэта вось радок верша. І ён проста ёсць, і з ім трэба штосьці зрабіць, таму што шкада такога. І ўжо пачынаеш пра гэта думаць, і ён пачынае свярбець, таму што ён ужо ёсць. Мне ось ужо ў вушы перадаюць, што ў Вайберы такое пытанне, ці ёсць у вас ужо аформлены зборнік вершаў? Выдадзенага не, але адкрыю сакрэт, напэўна, так это будзе. Мне аднойчы падарылі зборнік маіх вершаў.
мне рабілі прапанову выйсці замуж маім зборнікам вершаў. Нічога То сабе. есть гэта было замест пярсцёнка, і гэта было, конечно, неверагодна, таму што я прям открываю кнігу, а там ілюстрацыі, там вёрстка, там вершы, которые найбольш мне падабаюцца. І гэта просто неверагоднае адчуванне. Гэты зборнік у мяне ляжыць на адмысловай паліцыі, ён там прям так у пакунку, каб нічога з ім там не здарылася, на асаблівым месцы такім. Ну, я не магу не задаць гэта пытанне. Адказ будак ці не? Адказ на той момант быў, што я падумаю. Зразумела. Тады, ну, у нас як бы рубрика хрысціянскія паэты, так? Ці натхняе вас Слова Божае? Ці што-небудзь вакол гэтага? Напрыклад, як я ўжо вам расказвала, адзін паэт нам казаў, што прачытаў біяграфію Яна Паўла, і вось яго натхніла гэта біяграфія нават. Не Біблія, вось менавіта біяграфія. Из таких вось ярких моментаў я скажу, што мяне натхнілі кальварыйскія могілкі. Я часто гуляла раней па кальварыйскіх могілках, недалёка адтуль жыла, прыязджала, просто для мяне гэта такі куточак зялёны і ціхі пасярод гораду, і я там праводжу час ад часу выбачаю за тавталогію. І там напісала верш пра кальварыйскія могілкі, ну, ён, да, такі духоўны. Я б не сказала, што вот прям штосьці такое больш канкрэтнае, такое натхняю, але хутчэй ўсё з Богом. Ну, вось багоўка, да, я бачыла багоўку, у меня там ёсць і слова Бог, і неба у меня там з вялікай літары, таму што для мяне гэта пра гэта. Так вось і не скажу, каб былі нейкія. А хіба што які-небудзь пілігрымкі, у пілігрымках пішуцца вершы, але там, ну, я не ведаю, там ідзеш, там прырода, там Божае стварэнне, вось яна натхняе заўжды. Зрэшты, на могілках таксама, там Божае стварэнне паўсюль, вось яно. Проста як месцы натхнення менавіта такія, так? Разважанні, якія ў той момант адбываюцца. Тое, што ўнутры адбываецца, гэтыя месцы, яны проста такі візуальны вобраз, які дае глебу для гэтых разважанняў. Ці ёсць там у вас вершы пра кальварыйскія могілкі? Так, але таксама зараз трэба яго знайсці. І называецца «Таямніца Кальварыі». Даўно яго напісала, ў 2012 годзе. З ранняга, можна так назваць. Жыццё тут спіць. Тут лёсы душаў кіруюцца ў вечнасць. Тут пачынаеш свой адлік ад слова «быць». Не існаваць, не бегчы, не імкнуцца, а проста быць. Не ў часе, не ў прасторы, не ў колерах, не ў рухах, а там, дзе неба ўвайшло ў зямлю, і затаілася, бо цела ўжо варта адпачыць, а душам заспяваць нарэшце ў хоры галасоў выбраных. Каменне, дрэвы, вецер і пясок падхопяць песню, панясуць, каб у цішы разнесціся далёка. Паветры адчуваеш соль чыихсці ўспамінаў і крокі. Ты, хто ходзіць, як і я, каб дакрануцца хоць адным імгненнем да мудрага, да вечнага быцця. А вось я заўважыла, што вы сказалі, што нават не важна, ці хтосьці гэта пачуе, так? І гэта сапраўды не важна? Ці важна ўсё ж такі адваротная сувязь нейкая? Водгукі. А мне важныя водгукі ўжо тады, калі я дзесьці гэтыя вершы чытаю ці друкую. Вось тады важна. Пакуль не чытаю, не друкую, не важна, мне важна іх перачытваць і імі пажыць. Таму што, ну, кажу, яно ад нейкага напаўнення, і як быццам бы гэта магчымасць пабыць крыху ў такім кропкавым стане, вот у гэтым стане радасці. І тады сапраўды не важна. І тады не важна, гэта верш добры, недобры. А вось калі ўжо пачынаеш, там, не ведаю, хтосьці запросіць пачытаць, кудысьці на нейкае мерапрыемства, вось тады ўжо важна. Тады ўжо важна выбраць тое, што будзе з пункту гледжання іншых людзей, там, добрым, нейкім больш дасканалым, вось гэта важна. А якія ў асноўным водгукі? Добрыя ці не? Я б не сказала, што мне іх асабліва шмат, таму што, ну, вось мяне запрашалі там на некалькі імпрэзаў, і на гэтых імпрэзах былі добрыя водгукі. І што, зусім нейкіх крытычных? Мне проста цікава, як вы на крытыку рэагуеце, ці ёсць яна ўвогуле? Я часам за яе так удзячна, а часам на яе так злуюся.
Удзячна тады, калі я мучусь на нейкім месцы і вось мне трэба там парады, я тэлефаную сябрам, яшчэ камусьці чытаю, і мне кажуць, вось тут змяні, вось тут можна вось гэта, і я так прям удзячна. Але калі мне верш падаецца, ну вось, гэта так арыгінальна, вось гэта саму кропку, вось іншага слова і не падбярэш, а табе тут кажуць, ну тут увогуле незразумела, што ты кажаш, вот тут я пачынаю злавацца і пачынаю даказваць, да нет же, паглядзі, вось тут якраз тое, што трэба. Ну это недоўга, гэта не тое, што я там прям расстроюсь, але хутчэй за ўсё не змяню. Хутчэй за ўсё пакіну сваё. А я вас запытаю яшчэ, як у вас ніколі не задаюць такое пытанне, ну як ты можаш, ты вось хрысціянка, ты як хрысціянскі яшчэ і псіхолог, як ты можаш такія эмоцыі мець, вось, напрыклад, злосці на кагосьці, ці яшчэ не бывае такіх пытанняў, што вы тады адказваеце? Да, у мяне ад кожнага майго кліента такія пытанні, прычым не адзін сеанс, пакуль у нас ён ідзе. Я тады крыху пра эмоцыі распавяду, ўжо скарыстаюсь гэтым пытаннем. Увогуле чалавек нараджаецца з усім наборам эмоцый, не так шмат, 8, па-мойму, эмоцый, пачуццяў, думак і жаданняў. То бок у чалавека ёсць гэты набор. І казаць, што нейкая з гэтых эмоцый дрэнная, нейкая там добрая, гэта абсалютна неправда, і гэта ламае задумку Бога, таму што кожная эмоцыя, яна дадзена чалавеку для нейкай функцыі. Напрыклад, агіда. Вось вы ведаеце, для чаго нам патрэбна агіда? Я думаю, што это такое абарончая нейкая функцыя. Да, каб штосьці, ну, першапачаткова, да, каб штосьці не з'есці такое дрэннае. Тое самае з гневам. Што такое гнеў? Гэта магчымасць прыпыніць тое, што табе нанясе шкоду. Таму што гнеў дае вось гэтую энергію і магчыма сказаць стоп, больш не трэба, мне тут балюча. Калі не будзе гэтай эмоцыі, то не будзе жыцця. І таму казаць, што гнеў гэта штосьці дрэннае, гэта памылкова. Адзінае, што гнеў цяжка перажываецца, таму што мы не ўмеем яго праяўляць канструктыўна, і мы часцей за ўсё баімся менавіта разбуральнай такой сілы гэтага гневу. Ну і з гэтым трэба працаваць. Ну і, канешне, разбуральная сіла гневу, яна таксама не заўжды, але часцей за ўсё яна вынік таго, што гэты гнеў моцна падаўляецца цягам вялікага такога прамежку часу, ну гэта як, я не ведаю, шклянка вады, на яе капаць, яна калісьці перапоўніцца, яе прарве і выліцца ўсё. Ну вось так і з гэтым разбуральным гневам. Калі б дзетак у сям'і вучылі праяўляць гэты гнеў, казаць пра яго, прынамсі, што там на маці можна зліцца, на бацьку можна злавацца, і калі б дзеці ўмелі гэта выражаць, у іх бы не накоплівалася, пасля б не было праблемаў з гэтымі выбухамі гневу. Таму у мяне ўсе эмоцыі ў наборы, як у кожнага чалавека, да, людзі пытаюцца, я намагаюсь тлумачыць і радуюсь, калі ўмею перажываць гэтыя эмоцыі, таму што з гневам у мяне, як у кожнай нармальнай хрысціянскай дзяўчыны, ўсё было дрэнна, таксама нельга яго праяўляць. І тут вялікая складанасць у тым, што калі ты думаеш, што нельга гэта праяўляць, то ты думаеш, што ў цябе гэтага няма. Табе падаецца, што ну не, а калі ёсць, то ты ўжо прям стаў нейкім зусім там, ну, дакладна, не хрысціянскі у цябе зараз пачуцці, паводзіны, это трэба кудысьці скареніць. Ну і з гэтым тады праблемы. Ну добра, тады калі так ужо вы не адмаўляеце эмоцыю сябе, ці ёсць у вас, ці бывае зайздрасць менавіта да творчасці чыёсьці? Раней было шмат. Я не ведаю, як, напрыклад, да творчасці, але хутчэй да магчымасцяў людзей гэту творчасць праяўляць і атрымоўваць ну, нейкі статус, хіба што вось, ну, калі ты прям паэт-паэт. Ці там да кніг, которые не толькі друкуюцца, але яшчэ і набываюцца, таму што шмат паэтаў друкуе свае кніжкі, маленькія зборнічкі, дэбюты, але іх ніхто не чытае, гэта таксама не тое, што б я хацела. І таму, ну, такое бывала, але гэта не разбуральны нейкі зайздрасць, но она ёсць, она так класна, такое, хачу таксама так. А чаго б вам хацелася дасягнуць як паэтцы? Мне б хіба хацелось, каб
мяне як паэтку распазнавалі, і на гэтым зараз усё. Раней мне дакладна хацелось зборнікаў, мне хацелось нейкіх кнігаў, мне хацелось конкурсаў і гэтак далей. Але чым больш шчаслівая я станавілася у сваёй прафесіі, тым гэта больш сыходзіць на такі на другасны план. У мяне ўжо няма такіх чысталюбівых, такіх ганарлівых жаданняў нейкіх, але быць пазнавальнай бы, напэўна, хацелось. Вось дзякую, што мяне запрасілі, гэта прыемна. Адразу так, о! Вось, і у творчасці мне важна не прыпыняцца, таму што я разумею, што, напрыклад, за гэты год я напісала вельмі мала, і мяне гэта турбуе, хвалюе. Для мяне гэта прыкмета таго, што ў мяне пачуццёвая сфера становіцца меншай, а разумовая большай. Я ведаю, з чым гэта звязана, у мяне там 2 працы, у мяне вельмі шмат занятасцяў розных і вельмі мала вольнага часу, і для мяне гэта паказчык таго, што мне трэба да духоўнага, значыць, больш часу удзяляць, таму што як толькі будзе гэта духоўнае жыццё, тады будзе і вершаў больш. Для мяне гэта звязана наўпрост. Таму мне хочацца, каб па колькасці, так? Да. Вось у нас ужо яшчэ таксама ёсць пытанне. У Вайберы пытаюць, якая у вас адукацыя? Я псіхолог, псіхатэрапеўт, сацыяльны педагог. БДУ? Ці штосьці іншае? Не, танка. Там была такая спецыяльнасць, ўжо яе няма. Практыкуючы псіхолог, сацыяльны педагог. Ось так яна, па-моему, І гучала. яшчэ так 2 пытанні. Якіх накірунках у псіхатэрапіі вы прытрымліваецеся, як патрапіць да вас на кансультацыю? Я ўсё перадаю, як і абяцала. Тое, што я пералічыла, гэта пра універсітэцкую адукацыю, якая мне зусім не падабаецца, таму што мы звычайна жартуем наконт гэтай адукацыі. Мне там асабліва нічога не далі, акрамя упэўненасці, што да, я хачу ў гэтым развівацца. Гэта, напэўна, ўсё. Акрамя гэтага, у мяне шмат спецыялізацый. Я практыкуючы псіхолог, веду кансультацыі, і практыкуючы псіхатэрапеўт, веду псіхатэрапію. Гэта 2 розныя рэчы. Я сямейны псіхолог, гэта азначае, я скончыла сямейную псіхатэрапію. Я веду групы, як групавы псіхатэрапеўт працую. І спецыялізуюсь у асноўным на сям'і, на пытаннях самаразвіцця, пачуццяў, з якімі складана жыць, са страхамі, трывогай, адносінамі з дзецьмі. Я не дзіцячы псіхатэрапеўт, але звычайна праблемы з дзеткамі ўзнікаюць праз нейкія бацькоўскія пытанні. Таксама прыходзяць мамы, з якімі мы прапрацоўваем паводзіны, эмоцыі і так далей, і з гэтым таксама працуем. То хіба так. Часта працую з метафарычнымі картамі, зараз вучусь працаваць па сістэме расстановак, гэта больш для групы, калі ўжо групы набіраць. Праводжу псіхалагічныя гульні таксама. Запісацца да мяне можна праз... мы можам тут мой тэлефон пакінуць. Можна праз тэлефон. Я думаю, што проста хто захоча, той знойдзе насамрэч. Рэкламу, ў прынцыпе, не даем. Да. Але так. Такое пытанне. Фейсбук, Інстаграм, калі ласка. Пра сацыяльныя сеткі проста, так? Да. А вось арт-тэрапія, раз вы ўжо і паэт, і псіхолог, ці займаецеся, ці штосьці... Не займаюсь. Арт-тэрапіяй не займаюсь. Гэта у мяне ў спісе таго, чым бы я не тое, што б хацела займацца, хутчэй павучыцца, таму што псіхолагі, яны вучацца заўжды, таму іх паслугі не танныя, таму што яны самі вучацца пастаянна, і у мяне ёсць такі спіс, што б я яшчэ хацела скончыць, і спецыялізацыя па арт-тэрапіі, да, мне б хацелася. Што-небудзь звязанае хутчэй з мастацтвам. Дарэчы, у мяне зараз з'явіўся новы праект, які запусціцца восенню. Гэта якраз з музыкай звязаны. Я хожу, граю на хэндпане, і мы з маім трэнерам вырашылі, што мы можам прапрацоўваць эмоцыі праз музыку, і таму мы будзем набіраць групу дзесьці на 10 заняткаў, пакуль гэта яшчэ такое, такі накіды, задумка. 10 заняткаў, дзе мы з дапамогай такіх
дзіўных інструментаў музычных. Будзем кожную эмоцыю, адзін занятак будзе прысвечаны адной эмоцыі. Я буду спачатку даваць нейкі тэарэтычны матэрыял, пасля мы крышачку будзем размаўляць і прапрацоўваць, калі пытанні будуць у удзельнікаў, а пасля кожны атрымае музычны інструмент, на якім паспрабуе гэтую эмоцыю прайграць, прычым тут не трэба ўмець на гэтым граць, там будуць такія інтуітыўныя цікавыя інструменты, напрыклад, як хэндпан той же, глюкафон, я не ведаю, ведаеце ли вы, што гэта такое? Не ведаем. Хэндпан — это такая, я заўжды гэта называю такім жалезным рондалем, ці лётаючай талеркай з такімі адтулінкамі. Часам у пераходах, можа быць, бачылі, граюць людзі. Вось гэта такі інструмент, і разнавіднасці яго набываць маленькія, вялікія, там з розным гукавым наборам. Што-нибудь такое. То гэта будзе з восені. Цікава, потому што я так больш ведаю пра выяўленчае мастацтва, што выкарыстоўваецца. Вось музыку цікава. Але паэзію не. Вы не раіце каму-нибудь, ось, пачытайце там, ці напішыце што-нибудь, не? Не. Прапісваць у любым выпадку можна. Ёсць такія заданні, ёсць практыкаванне, хатнія заданні часам даю, але ўсё ж гэта не пра паэзію, тому што працэсы больш складаныя, проста прачытаць ці проста напісаць гэтага мала ўсё ж. Ёсць такое меркаванне, што ўвогуле праца псіхолага — гэта прайсці і паразмаўляць, але не. Калі кліенты там на першых сустрэчах кажам, мы ж нічога не робім, мы размаўляем, то гэта яны проста размаўляюць, а ў мяне ўжо там структура ў галаве, я ведаю, пра што мы размаўляем, ведаю, куды гэту размову трэба накіраваць, ведаю, якія вынікі з яе мусяць быць і да чаго яны мусяць прывесці. Таму гэта ўсё пад кантролем. Таму праз паэзію не ведаю. То, можа, пачытайце яшчэ што-нибудь, каб адпачыць. Ага, окей. Я неяк напісала верш, называецца «Чорная панна». Вось пакуль я яго знаходжу, я пра яго распавяду. Ездзіла ў Нясвіж. Мне ўвогуле «Чорная панна» Нясвіжа, гэта легенда, мяне вельмі ўражвала заўжды. Барбара Радзівіл, я там пра яе чытала. Вось калі я, дарэчы, прачытала сапраўды пра яе жыццё, я вырашыла, што дарэмна чытала, таму што весь вобраз гэты рамантычны, ён разбіваецца, такія звычайныя факты жыцця, хваробы і так далей, але ўсё ж гэта адзін з маіх любімых персанажаў гістарычных. І вось гэты верш прысвечаны ёй, і я там жыла тыдзень у Нясвіжы, і вось гэтым адчуваннем, з якім я там жыла. «Чорная панна». Ты — памяць. Ты — тень, што блукае па парку, старым, недагледжаным, амаль што лесе. Ты кроўю сваёй заняла гэта месца на выцвелых партрэтах ды старонках бацькоўска-дзедавых запаветаў. Тваё каханне сталася тваёй паўнатой, соладка ўварвалася праз таемныя калідоры палаца, адарыла цябе пяшчотай, твой род — каронай, узвысіла і зняславіла і забіла ўрэшце бонай рукой. Той, хто быў вінен і нявінны, захаваў у памяці вашы абяцанні і смак тваіх вуснаў на вуснах, мітусіўся ўночы і клікаў: «Барбара!» Ты не магла прыйсці. Кароль кахаў цябе. Кароль быў закаханы. Кароль быў як у насланні. Межы пяройдзены, правіла парушана. Галоўнае цяпер не дакрануцца. Хто ведае, ці ты радавалась гэтаму спатканню. За позірк каханых вачэй ты змушана блукаць навечна чорнай паннай. Па старым недагледжаным парку, амаль што лесе, абмінаючы сажалкі ды альтанкі, і таямніча з'яўляцца на калідорах ды сходах Радзівілаўскага замку. А ведаеце, што бонус форца, ў прынцыпе, ўжо рэабілітавалі? Ведаеце, так, што не такая гэта была злосць. Чаму? Ведаю, што і хвароба была ў Барбары, і што яна там зараз, яе маглі б лячыць, і чытала ОРХ. Не валодаю гэтымі тэрмінамі, таму не магу пераказаць, але, там ўсё зразумела, і таму разбіваецца вось гэта романтыка. Романтыка разбіваецца, але за той жанчыну рэабілітавалі. То столькі стагоддзя вось яна была такой атручваючай асобай страшнай у нашай гісторыі. Маёй паэцкай душы это все адно не падабаецца. Тацяна, а ці ёсць у вас самацэнзура? Вось штосьці просіцца, а вы не даеце яму выйсці? Не.
У Ну, у вершах? вершах не. Няма. Гэта Па так- жыцці так вельмі шмат, а ў вершах не. Ну, гэта ж адзінае месца, дзе сапраўды можна быць любое. Без там нейкіх самаабмежаванняў. Мне такое пытанне, я вот прямо захацела задумацца, ну так сходу то не. А вы мне ўжо так трошечки расказалі, што трошечки супрацоўнічаеце, ну як маеце стасункі з паэтамі сучаснымі беларускімі, так што можаце расказаць пра гэта, якія там праекты плануюцца, калі можна. Ці гэта яшчэ зусім у планах? Гэта таксама ў задумках пра Богданаў Так. размова. Я хачу... Не, напэўна, зайду з гэтага боку. Сучасныя людзі, можа быць, і не сучасныя таксама, але я ведаю, што ў сучасных ёсць дакладна гэта праблема, немагчымасць адчуваць і насалоджвацца вось кожным імгненнем свайго жыцця і тым, што нас атачае. І мне захацелася зрабіць нейкі такі праекцік невялікі, ён будзе на адну сустрэчу, дзесьці на 3-4 гадзіны гэта сустрэча будзе, дзе удзельнікі, это будзе групавая такая сустрэча, удзельнікі будуць заплюшчанымі вачмі, кранаць розныя незвычайныя рэчы, такія, якія мы з Богданай падрыхтуем. У нас прямо задумка гэта зрабіць незвычайнымі рэчамі. Што гэта будзе? То бок вы сядзіце за заплюшчанымі вачмі, дастаеце з там адмысловай там якой-небудзь шкляначкі тое, што там ёсць, і проста кранаеце. Кранаеце структуру, тэмпературу гэтага прадмета, форму і намагаеце гэта ўсё асэнсаваць. Там будзе пэўная колькасць рэчаў. Пасля гэта будуць гукі. Зноў жа заплюшчаныя вочы, і мы будзем уключаць розныя спецыфічныя гукі і таксама пабыць у гэтым, дзе толькі слых успрымае тое, што адбываецца. Пасля гэта будуць смакі, і гэта што-то яшчэ забыла. Дотык, смак, слых, штосьці яшчэ забыла. Яшчэ штосьці адна. Ну, карацей, гэта будзе такі праект, дзе кожная наша Орган пачуцця? Так, дзякуй. Зможа быць на максімуме. І затым, ну, я, канешне, там буду гэта як псіхолог суправаджаць увесь гэты працэс. Мэта, каб чалавек змог выйсці на вуліцу і таксама, памятаючы гэты досвед, мог дакранацца, слухаць, спрабаваць, нюхаць, вось што яшчэ забыла пахі, і гэта адчуваць, на гэтым канцэнтравацца. Гэта дапамагае, напрыклад, зняць трывогу вельмі, асабліва ў людзей з трывожнымі расстройствамі. Таксама да мяне прыходзіць, і я часам у розных інтэрпрэтацыях даю падобнае заданне, каб можна было сканцэнтравацца не на нейкіх страхах, таму што трывога – гэта страх. Калі страх пастаянны, гэта прыводзіць да расстройстваў, калі хранічнае. Вось, каб можна было з гэтых страхаў выходзіць у рэальнасць і так заземляцца праз гэта ўсё. Ну, то мы з ёй такое рыхтуем. Я падумала, што Богдана дакладна той чалавек, які можа і прыдумаць, і дапамагчы, і вынайсці гэтыя незвычайныя рэчы, ну, каб гэта было найбольш прыгожа і карысна. А я думаю, у вас нейкі будзе паэтычны такое супольная нейкая дзейнасць. І проста хто, можа быць, не слухаў, нагадаю, што Богдана Куталоўская, она таксама была ў нас у гасцях, паэтка, грэка-каталіцкая паэтка, вельмі прыгожыя вершы. І дзяўчына вельмі прыгожая. І дзяўчына вельмі прыгожая, згодна. Так, у нас сёння вельмі шмат пытанняў, і яшчэ вось адно такое пра мову. На якой мове пішацца, на якой, я так зразумела, больш зручна пісаць, і вось увогуле. Гэта пазіцыя, ці вы... Напэўна ж, не з дзяцінства размаўляеце па-беларуску. Насамрэч, я чалавек двухмоўны, на жаль. Хачу быць толькі беларускамоўнай, не хапае, хутчэй за ўсё, смеласці, каб ва ўсіх сітуацыях. Прычым з незнаёмымі людзьмі смеласці хапае, а вось са знаёмымі на працы, канешне, цяжкавата. Вось, пішу толькі па-беларуску. Не пішацца мне па-расейску, не думаецца мне па-расейску. У год 13 былі вершы па-расейску, на тым яны і скончыліся. Яны нават не захаваліся, хутчэй за ўсё. Наконт пазіцыі ці не пазіцыя, ну, у нас ёсць вёска, у маёй маці бацькі, бабуля, дзядуля, яны жывуць. Яны, дарэчы, нас слухаюць. Прывітанне Мазылеўскай Леанардзе і Мазылеўскаму Мар'яну. Я думаю, вельмі прыемна. Ім па каля 95 год, яны 60 год разам жывуць, яны вот зараз сядзяць і слухаюць.
Таму я мову чула заўжды, і ў вёску мы прыязджалі вельмі часта, я кожнае лета там праводзіла па 3 месяцы, таму мова была на слуху. Але у колькі там мне было 14-13 год, я паступіла ў Коласаўскі гуманітарны ліцэй, які на той момант я якраз паступіла на той курс, калі яго закрылі, яго зачынілі, ён стаў падпольным, і я вучылася ў гэтым ліцэі, адтуль мова, канешне, укаранілася ў маю штодзённасць. Цяпер я пішу толькі па-беларуску, у прынцыпе, заўжды, у перапісках, там на працы, вайбер, яшчэ штосьці, в чатах, заўжды па-беларуску. У меня ўжо, я не ўяўляю, колькі я памылак нараблю, калі буду пісаць па-расейску. Ну, размаўляю, думаю, таксама па-беларуску. Але праводжу свае кансультацыі на той мове, якая зручна кліенту, таму што, каб не было ніякага бар'еру, гэта ў любым выпадку. Не паверыце, яшчэ одно пытанне. Вы насамрэч уже адказвалі на яго, можа быць, неуважліва слухалі. Як вам пішацца вершы? Ці вы сядаеце спецыяльна адмыслова, ці яны неяк так накатваюць на вас, прыходзіць, проста пра тэхналогію напісання? Не змагла б я зарабляць вершамі, каб у мяне былі замовы, я так села і напісала. Ведаю такіх людзей. Вось мой, дарэчы, кіраўнік кампаніі, дзе я працую, Ігор Васілевіч, вось ён можа так яму дасі тэму, ён такі ладненькі вершык адразу і дасць. А мне так зусім не выходзіць. Мне вершы звальваюцца на мяне нейкім чынам, і гэта шчасце, калі яны звальваюцца, ці проста з'яўляецца нейкі трапны радок, які адпавядае майму ўнутрэннаму стану, і я гэты радок тады ўжо, я там намагаюся яго развіваць у верш, пісаць, тады я ўжо, але я не сядаю. Я магу хадзіць па вуліцы, зразумець, вось мне трэба напісаць, дастаю нататнік і там на каленцы дзесьці там пішу. І я, пішу асадкай, нататнікамі. У меня дома дзесьці штук 20 розных нататнікаў. Адным у мяне то, у другім сё, таму што мне вось на папера, пах, асадкі, кнігі, вось тое, што мне трэба. У электронным варыянце ўвогуле не пішацца. Ні разу не напісала верш, каб сесці надрукаваць яго. У мяне адразу блок нейкі стаіць на гэтым. І яшчэ одно пытанне ад слухачоў. Ці ёсць вершы, которые ўжо пакладзены на музыку? Не. Калі хтосьці хоча, я буду рада. А у вас не ўзнікае такое жаданне, да? Нішто не так не спяваецца? Так? Не думала про гэта. Просто не думала. Вот, можа, зараз і падумаю. А у нас просто я ўжо гляжу, што такі шмат пытанняў ад слухачоў, гэта добра, але ўжо і час трошачкі. Я вось вельмі ўразілася вашай гісторыі пра бабулю і дзядулю, то, можа быць, у вас ёсць верш, прысвечаны ім? Ці хаця бы на тэму вёскі, вось што-нибудь такое? Нема. У меня былі дзіцячыя вершы, адны з першых было штосьці, цяпер вось нема, на жаль. Тады на ваш густ проста прачытайце на фінал нам які-нибудь прыгожы верш. На финал. Из классики. А то там было хулиганское, а теперь с классики. «Самотный триолет» называется. На сон яшчэ не цягнецца, хоць неба ў фіялет. Магчыма, яшчэ і напішацца самотны триолет. Дрыжачую ад холада ў пух прымае плед. Магчыма, яшчэ напішацца самотны триолет. Здалёку дзесь даносіцца нескончаны куплет. Магчыма, яшчэ напішацца самотны триолет. У руцэ звініць, трапечацца з металу бранзалет. Магчыма, яшчэ напішацца самотны триолет. У прыцемках пад раніцу з'яўляецца паэт. Магчыма, яшчэ напішацца самотны триолет. Дзякуй, Таццяна, што прыйшлі, што пачыталі вершы. Нагадаю нашым слухачам, што ўсіх, каго мы сюды запрашаем, вершы мы запісваем, потым можна будзе на працягу эфіра іх пачуць. Там праграма, правда, сама выбірае нейкім чынам. Але вось так рандомна усе паэты гучаць у нашым эфіры. Гэта была Таццяна Магдалена Палхоўская. Я думаю, што мы пагаварылі, не все, напэўна, расказалі, што хацелі, так? Але збольшага так уражанне склалася пра гэту паэтку, пра псіхолага, псіхатэрапеўта таксама. Пахвалёны Езус Христос. Дзякуй вам. Навекі вечныя. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.